Беларуская міліцыя рыхтуецца адзначыць 101-ю гадавіну ўтварэння. Прафесійнае свята праваахоўнікі будуць святкаваць у нядзелю 4 сакавіка. Напярэдадні ўрачыстасці прайшлі ў Віцебску. Пачаліся яны па традыцыі з ускладання вянкоў і кветак да помніка супрацоўнікам органаў унутраных спраў, якія загінулі пры выкананні службовага абавязку. Галоўны міліцыянер вобласці Іван Кубракоў сустрэўся з сем'ямі загінуўшых і адзначыў важнасць надзейнага тылу для кожнага праваахоўніка. Сегодня, пользуясь случаем, хочу поздравить всех сотрудников органов внутренних дел Витебской области, пожелать всем счастья, здоровья, успехов, карьерного роста. Отдельные слова благодарности я хочу сказать семьям сотрудников, потому что им, наверное, все-таки даже труднее, чем самим сотрудникам. Именно благодаря их поддержке сегодня на плечах у сотрудников милиции звезды получают награды, поэтому хочу пожелать всем счастья, здоровья, успехов, всего самого наилучшего. А жителям Витебской области хочу с уверенностью сказать, что Витебская милиция работает для народа, для жителей Витебской области. 2017 для праваахоўнікаў вобласці выдаўся плённым. Новополацкі гарадскі аддзел унутраных спраў і міліцыя грамадскай бяспекі Віцебшчыны прызнаны лепшымі ў Беларусі сярод аналагічных падраздзяленняў. Акрамя таго, 7-й год запар участковыя інспектары пры Дзвіне становяцца першымі ў рэспубліцы. Лепшыя праваахоўнікі да прафесійнага свята атрымалі падзякі, ўзнагароды і чарговыя званні. Урачыстасці з нагоды Дня беларускай міліцыі прайшлі ў канцэртнай зале Віцебск.